гісторыя нашага араторыя, нашая слуха на фоне прыгожага плакату «Адчыніце дзверы Христу». Прыгожы заклік, які нам падарожнічае сёння праз увесь гэты год. Адчыніць дзверы Христу. Таму Христу, які стукае ў дзверы нашага сэрца. Адчыніць дзверы Христу, які хоча увайсці ў нашае жыццё. Што гэта для нас значыць? Напэўна, гэта пэўны высілак. Мы павінны прайсці праз рупэці граху, праз хвасты нашых недасягненцяў чалавечых, каб праз споведь добрыя ўчынкі і перажыцце годнае вялікага посту, асабліва адчыніць нашае сэрца, пусціць збаўцу і атрымаць вялікі дар. Дар свабоды дзяцей Божых. Той дар, які адчыняе перад намі бясконцыя гарызонты. Той дар, які пазваляе нам, як заклікаў святы Отец Ян Павел II, выплысці на глыбіню нашай веры. Не стаяць на беразе за зачыненымі дзвярамі, але выплысці на глыбіню, каб злавіць тое, што найбольш дасканалае, сапраўдную веру, сапраўдную надзею, сапраўдную любоў да Пана Бога. І таму стараемся ў гэты час, перажываючы менавіта вялікі пост на парозе святаў велікодных, заглыбіцца яшчэ больш у нашае перажыванне, у нашу веру і спаткаць воскрослага Пана, які хоча ўвайсці ў нашае жыццё. А цяпер разам памолімся, просячы патрэбныя ласкі для нас на гэты святы час. Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не вводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Прыміце Божие благословенне. Пан з вами. Няхай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Амен. Заставайтесь у супокою Христа.